У першыя дні новага 2018 мы працягваем падводзіць вынікі мінулага года. Ён быў багатым на яскравыя запамінальныя падзеі, пазнаёміў з цікавымі людзьмі, запускаў новыя праекты, збіраў сяброў на святкаванне юбілеяў і пакінуў памяці мноства непаўторных хвілін. Корэспандэнты нашай праграмы імкнуліся быць у самым цэнтры галоўных падзей. Свае вынікі 2017 падвяла Вольга Шмаргун. Год напружанай работы, год прыемных знаёмстваў, год поспехаў і здзяйсненняў. У маім уласным рэйтынгу 2017 дакладна ўводзе ў топ самых плённых. А для Віцебскай вобласці гэта быў у тым ліку год шматлікіх юбілеяў і знакавых дат. Сотую маладую пару, якая ўзяла шлюб у год стагоддзя органаў ЗАГСу Беларусі, зарэгістравалі ў Віцебску ў лютым. Юбілейнай парай сталі Вераніка і Георгій Казловы, ім уручылі памятны сертыфікат. Такім чынам органы ЗАГС па ўсёй вобласці адзначылі сотых маладых і нованароджаных. Мы очень рады, на самом деле. Чувствуем себя какими-то звездами, столько много камер, столько много внимания. Да, мы очень были удивлены, что мы думали, но не до такой степени, что так будет все торжественно и в такой обстановке, что очень много внимания. Векавы юбілей адзначыла ў 2017-м абласная газета «Віцебскія весці». Да свята супрацоўнікі рэдакцыі высадзілі сквер у адным з мікрараёнаў абласнога цэнтра. У тым, што пасаджаныя ліпы і клёны прыжывуцца, журналісты выдання не сумняваюцца. Столькі станоўчых эмоцый, энергии и позитива укладено в эту юбилейную акцию. В газете я освещаю работу культуры. Причем уже, по-моему, в этой газете, ну, если брать народное слово, то получается почти 30 лет. Ну, а это тоже культура. Это культура города, это культура нашего Витебска. Поэтому я себя чувствую очень культурно. Юбилей, правда, крыху больш сціплы, 65 гадоў, адзначыла летась і служба аховы. Большасць злачынстваў яе супрацоўнікі раскрываюць пры дапамозе службовых сабак. Чатырохлапых праваахоўнікаў рыхтуюць у спецыяльных гадавальніках па асаблівых праграмах навучання. Вучаць шукаць і затрымліваць злачынцу. Міліцыянер, кінолог і службовы сабака заўсёды працуюць у пары. І гэта хутчэй сяброўства, чым работа. Очень нравится с ними работать. И в городе работать нравится, и в задержании нравится работать. Во-первых, собаки такие животные, что все прекрасно знают, что они никогда не предадут себя. Вышуковые, патрульные и вартовые. Специализация у службовых собак бывает розной. Термин службы, как правило, 8-10 годов. И многих пенсионеров кинологи забирают до дому. За каждым инструктором замацаваны только один собака. И такая пара неразлучная. А вось пенсионер Олег Шляхто з вёскі Прудок Гарадоцкага района разводзіць рэдкія пароды курэй. Брама, кахінхін, сітцевыя, арпентоны. І гэта далёка не поўны пералік элітных парод. На яго панадворку 6 десяткаў птушак самых розных памераў, колераў і характараў. Уся гэтая птушыная ферма штодзень з'ядае больш за вядро зерня, яшчэ болей выпівае вады. Аднак радасці і асалоды гаспадару прыносіць у разы больш. С детства, наверное, мечта была завести что-нибудь хорошее. Ну, в основном, ну не знаю, нравятся куры. Как вот нумизматам нравятся монеты, так вот мне нравится птица. Мне вообще-то любая птица нравится, но ну, куры, наверное, больше. Сваю курыную гаспадарку ў самы бліжэйшы час Олег Шляхто плануе разнастаіць. Марыць закупіць некалькі самых рэдкіх відаў голубоў і пабудаваць голубятню. Новыя, толькі больш маштабныя збудаванні сёлета з'явіліся і ў маштабах вобласці. Банк развіцця Рэспублікі Беларусь адкрыў у Віцебску свой новы офіс і прэзентаваў новыя праекты, якія збіраецца прафінансаваць. Прыярытэтныя накірункі, мадэрнізацыя і адкрыццё новых прамысловых прадпрыемстваў, развіццё сельскай гаспадаркі. У рамках рэалізацыі ўласнай праграмы падтрымкі малога і сярэдняга бизнесу банк профинансовал больше за 120 инвестиционных проектов. Те объекты, которые мы финансируем, не отличаются от объектов, которые мы финансируем по всей стране. Это практически все важные сектора экономики. И здесь в Глубоком 2 объекта, и молокозаводы, и мясокомбинат, и Витебская бройлерная фабрика, и производство свинины в Толочине. Очень много проектов. Яшчэ адзін новы аб'ект, помнік воінам-сувязістам, з'явіўся ў Віцебску напярэдадні святкавання Дня паветрана-дэсантных войскаў. Адкрылі яго ў ваенным гарадку ў Журжаве. На пастамент паставілі камандна-штабную машыну. Легендарная БМД-1, аснашчаная 4 радыёстанцыямі, была на ўзбраенні віцебскіх сувязістаў падчас ваеннага канфлікту ў Афганістане, а цяпер стала прадметам гістарычным. Прадмет з яшчэ даўнейшага
даўжэйшай гісторыяй знайшлі археолагі ў Бешанковіцкім раёне. Па самых сціплых падліках артефакту больш за 4000 гадоў. Сляды жыццядзейнасці нашых далёкіх продкаў захаваў крывінскі тарфянік, унікальны комплекс бронзавага веку. Археалагічны лагер на беразе ракі Крывінкі з'яўляецца кожнае лета. Раскопкі тут вядуць больш за паўстагоддзя. Галоўная сенсацыя сёлетняй экспедыцыі вось гэтая касцяная лыжка эпохі неаліту. Можна патрымаць у руках. Трымайце толькі асцярожна. Артефакт заўсёды павінен быць вільготным. Выносіць яго пад прамыя сонечныя промні нельга. Гэта можа пашкодзіць рэч з тысячагадовай гісторыяй. Нетрывіяльны погляд на гістарычныя сюжэты. У адным з касцёлаў Віцебска з'явіліся фрэскі з выявамі сусветна вядомых асоб сучаснасці – Пуціна, Абамы і Далай-ламы. Сваё бачанне біблейскіх гісторый прадэманстраваў сталічны мастак. Настаяцель касцёла бачыць у выявах выключна прадстаўнікоў 3 розных рас, а кожны з прыхаджан вольны ўбачыць нешта сваё. Наблізіць мастацтва да гараджан – мэта яшчэ аднаго праекта. Па вуліцах Віцебска цяпер курсіруе супрэматычны трамвай. На ім 17 прынцыпаў устойлівага развіцця, распрацаваных і прынятых Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый. Дзякуючы грамадскаму транспарту пра іх даведаецца найбольшая колькасць грамадзян. Каб даведацца пра самыя цікавыя і важныя падзеі з жыцця вобласці, дастаткова глядзець навіны. Не прапусціце галоўныя падзеі новага 2018 разам з тэлерадыёкампаніяй «Віцебск».